Здоровенько, меня зовут Сергей Спариш. Меня зовут Петр Маркелов. Мы сегодня собрались поговорить о либерализме, о выборах в Конституционную Раду, или как она там называется, во всю эту ерунду, И короче. інших важных тем. Да, о молодых и старых в политике и прочей херне. Ты не вельми любишь псевдополитиков. Кто это? Псевдопалітики, і про гэта, дарэчы, это не мой тэрмін, это прыдумаў Зенон Пазняк. Гэта людзі, якія... Толькі Зянон. Так, ну вот, зноў ж такі, ёсць гэты поток заходніх грошай, да? І што такое палітыкі? Палітыкі — гэта людзі, якія, звычайна, мы там у іншых, у дэмакратычных краінах, іх абіраюць там выбарцы, яны пасправаздачныя выбарцам, яны, спрабуюць атрымаць больш выбарцаў на наступных выбарах. Простое, што яны у гэты тэрмін будуць неяк адстойваць, прасоўваць інтарэсы гэтых выбарцаў, паказваць ім, што яны працуюць, добрыя палітыкі, казаць тое, што людзям падабаецца, і, в прынцыпе, працаваць дзеля іх. Да? І атрымоўваць грошы яны таксама, звычайна, унутры краіны. То бок, рэдка, бываюць, конечно, выпадкі, калі палітыкі атрымоўваюць грошы за мяжы, але калі людзі пра гэта даведваюцца, то часта ім это не падабаецца. Сарказі ад Кадафі. Да, калі чалавек атрымоўвае грошы за мяжы, то гэта падазрона. Но у нас все такія палітыкі, то бок Лебедзька, Рымашэвскі, Баревіч, Ціхановская і гэтак далей, эта вся каманда, яны ўжо дзесяцігоддзямі атрымоўваюць грошы за мяжы. То бок яны не адстойваюць тое, што падабаецца людзям. Яны проста пасоўваюцца пад тыя прыярытэты грантавых праграм, якія існуюць. І ясна, што яны ўсё ж такі, хутчэй добрыя людзі, напэўна, ўсё ж такі ў іх, напэўна, яны хочуць лепшага для Беларусі, але таксама яны хочуць выжыць. І тут папросту это самы звычайны канфлікт інтарэсаў. Это канфлікт называецца рада, у бізнесе это канфлікт савета, рады і менеджмента, да? Што ў рады адныя прыярытэты, а у менеджераў іншыя прыярытэты, ці супрацоўнікаў. Ты сказаў, яны добрыя людзі. Некаторыя лічаць, што іх інтарэсуе статус-кво, а не перамены. Так, конечно. Іх цікавіць статус-кво, таму што яны, слухайте, у іх жыццё маліна, як кажуць. Якія ж яны добрыя людзі тады? Давайте ўжо раскрою пра жыццё. Да, то бок гэта, сапраўды, яны ездзяць, яны сустракаюцца з прэзідэнтамі краінаў, з нейкімі з элітай розных еўрапейскіх краінаў, да, з элітай сусветнай. Яны бачаць, як яны жывуць, яны бачаць, як яны тусуюцца. Яны бачаць нейкія прыколы, якія там на прыёмах. Даволі цікава, даволі прыемна, да, піць вінчык там. Вінчык добра. Да, это класна. То бок, конечно, яны хочуць заставацца на гэтай пазіцыі, але далей прыходзяць такія людзі, як я, і кажуць, гэта цырк, нам трэба рабіць Беларусь вольнай, у нас праблемы ў Беларусі да халеры. Лукашенка так бы вяршыня айсберга, у нас тут там і сацыяльныя свабоды, эканамічныя свабоды, это все адсутнічае. І я хочу вярнуцца ў Беларусь, жыць там на сваёй зямлі. А гэтыя людзі, яны, пра гэта шмат, я рабіў даследаванне, то яны запаўняюць тую нішу. Напрыклад, калі мы кажам пра актывістаў. Ёсць нейкі, допустим, колькасць людзей у краіне, якім цікава сацыяльная, яны схільныя да сацыяльных нейкіх прац, валантэрства ці нейкай, ім хочацца рабіць нешта лепшае для грамадства. І якая ёсць прапанова. Прапанова — гэта заходнія гранты. То бок гэта тыя праекты, якія могуць ім даць нейкі заробак. І яны ідуць туды, і потым яны вельмі часта, 95% расчароўваюцца у гэтым і зыходзяць з палітыкі. Яны разумеюць, як гэта ўсё працуе, яны разумеюць, што это проста распіл грантаў, фактычна, што это не праца на тое, каб нешта зменіць, а праца на тое, каб пражыць наступны дзень. І гэта ніхто не хавае. Калі это праходзяць сустрэчы гэтых імплементараў і арганізацый, якія атрымоўваюць гэтыя грошы, яны так і кажуць, у нас, давайте пагаворым пра агульныя нашы мэты. Там не кажуць пра агульныя мэты. Не змяніць рэжым, ні нават палепшыць нешта канкрэтнае ў Беларусі. Напрыклад, арганізаваць травку, ці, ладно, свабоду, зніць падаткі для малога бізнесу, ці зніць рэгуляцыі для малога бізнесу, даць людзям жыць там. Не, яны кажуць пра тое, што ў нас праблема, бо ў нас мала грошай. У нас праблема з фінансаваннем. І это кожны раз. У них асноўная праблема беларускага грамадзянскага сектара, у нас не хапае грошай. Дайце грошай, да. Это просто ўжо агідна. І, конечно, гэта неэфектыўна, і гэта тое, што дазваляе таксама і Еўропе кантраляваць, да, Беларусь, да, Нямецчыне. Старая есть мудрасць, што першы вораг беларуса — гэта рускі, а другі — это немец. Таму што таксама яны зацікаўлены тым, каб Беларусь была такой буфернай зонай, тым, каб там все адбывалася спакойненька, все было, і не вельмі хвалююць свабоды і
правы людзей у Беларусі. Однажды Статкевич разговаривал вот с такими западными политиками, он сказал: чем вы тогда отличаетесь от Китая? Если вас не интересует на самом-то деле демократия, вы только изображаете это. Чем вы лучше Китая? Китай дешевле производит машины? Ну, яны хаця б на словах, Еўропа хаця б на словах прытрымліваецца гэта прынцыпу, што ўжо не блага, да? Però калі ты будзеш адкрыта казаць пра не свабоду, да, прасоўваць гвалт, ну, это будзе горш, чым калі ты будзеш адкрыта казаць пра свабоду, але, магчыма, недзе там все ж таки будзе это не так. Ну, это пра тут, ну, мы ведаем пра эту двулічнасць как-то, да, еўрапейскай палітыкі. Цікавы час жывем, не? Вельмі шмат што зараз адбываецца, вельмі цікава жыць.